Меня зовут Юрий Колосовский, хто не ў курсе, выкладчик белорусской мовы и литературы Могилевской городской гимназии номер 1. Больше за 110 занятков прошло тягом этого сезона. Опыт у нас есть, але памятники размовляли еще в конце минулого сезона, что треба новые идеи, новые люди, и постоянными нашими готовцами еще лета разом со мной будут наши былые студенты. Приемно, что мы вырастили новых прачков, Ірина Снапкова і Спадар Жніця. Сьогодні ми розпочинаємо уже третій повний сезон курсу мов на Новому Могилів і сподіваємося, що він буде як мінімум не менш пльонним за попередні. През наші курси пройшло, я думаю, прикладно 1,5-2 сотні студентів тягом минулих 2 років. Ми сподіваємося, нові люди прийдуть і ті, хто ходили, так само, кому ще є необхідність удосконалювати мову, в дальнейшем будуть нашими студентами. Думаю, що не хапає менавіта камунікації, використання білоруської мови, практики мовлення і основна мета наших курсів бачу то, каб люди зрозуміли, що білоруська мова це не сувенір, який недзе у їх є, але яким вони не користуються, а це нормальний сродок комунікації, нормальний сродок зносин, які варто і треба щодня використовувати. Будем сподіватися, що курси сьогодні у нас нові вядоўцы будуть більш популярними за минулогодні курси, і навідувальність курсу досягне 40-50 чоловік, ну і ввогуле будемо працювати над тим, каб больше было рекламы, больше разных практикований, разных гульняў. Ну, будем сподіватися, що все это атрымаецца і народ пойдзе яшчэ больше, чым было. А окунуть вас в это страшное, престрашное осяроддзе мы думаем зрабіць такі інтэрактыўчык і з спадарня мы можем дапамогчы. Трэба будзе кожнаму апынуцца ў краме і знайсці сваю нахабную прадавачку і потым памяняцца месцамі. Ірына, можна, калі ласка? Пара, так. Один з вас нахабный продавец, другие спрабуе набыць шкарпэткі. Не скупіцеся, калі ласка, на імя. Ну, я была студэнткай, колькі 2 ці 3 сезоны. А потым мне прапанавалі сябе ў якасці выкладчыка. Я пагадзілася, будзем глядзець, што з гэтага атрымаецца, спадзяюся. Я не нашкоджу. У гэтым сезоне мы паспрабуем зрабіць курсы больш інтэрактыўныя, накіраваныя больш на мову менавіта студэнтаў, каб яны не сядзелі, проста слухалі, а карысталіся як мага больш у жыцці і тут непасрэдна. Калі нехта хоча загаварыць, абавязкова прыходзьце. Гэта вельмі карысна будзе. Мова на новую я решила прийти и приходить постоянно, потому что я хочу научиться вашего красивого белорусского языка. Его практики очень не хватает. Это очень хороший шанс. А что касается кавярни белорусскомовной, то это идея моего сябра и моего мужа, а я их только подтримливаю. Я думаю, что белорусы должны размовлять на своей родной мове.